Алена Барановская, перамога блізка. Холодны снежаньскі вечар. Сяджу ў крэсле, гляджу тэлевізор. Званок у дзверы. Не адразу пазнаў Сапожнікава. Апошні раз бачыліся больш за 10 гадоў на традыцыйнай сустрэчы брыгады. Сергей, памятаеш, які сёння дзень? Спытаў Сапожнікаў, выпусціўшы мяне з абдымкаў. 22 снежня. І тады быў снежань, холодны снежань, 1943 года. Пінскія балоты, па калені ў дыване, а на плячах паранены сябр, Саня Сапожнікаў. І дзеду, бачу, не солодка цягнуць Мішу Папільскага. 80 мінула, але яшчэ моцны стары. Не першы раз у нас да правадніка. Зваць Іван Бязушка. Для нас дед Иван, ці просто дед. До чыгункі кілометры 3-4 ад Мікашевіч. Дед па-майстэрску прывёў нашу групу 5 партызан праз усе нямецкія пасты. Снежаньскі дзень кароткі. Падрыўнікі Іван Прусаў і Емельян Кяцко узяліся ўстанаўліваць зарад. Саня Сапожнікаў, Міша Папільскі і я на варце. Цяжкая праца ў падрыўніка, асабліва зімой. Устанавіць зарад акамянелымі ад холаду пальцамі, не памыліцца, застацца жывым. Дабрацца да роднага Орлікаўскага лесу і зноў пайсці на заданне. Застацца жывымі Ване і Емельяну не ўдалося. Нямецкі эшалон усё набліжаецца і набліжаецца, вось і зусім блізка, але падрыўнікі не адыходзяць. Няўжо не паспеюць і выбуху не будзе? Выбух адбываецца. Да яшчэ які! Шэраг новых, моцных выбухаў. Эшалон ляціць пад адхон. Што яны там везлі? Я чуў, як страціў прытомнасць. Кантузія? Яна праклятая! Дзе ж усе? Бачу, дзеда, даволі рухава цягне нейкага з нашых. Мабыць, Мішу ў бок лесу. Дзе ж Санька? Вось дзе ты? Хапае яго абедзвюма рукамі за каўнер ватоўкі. Зараз хутчэй у лес. Там жыццё, тут смерць. Аднаму з 2 параненымі ніяк не справіцца. Усё спадзяванне на дзеда. Ён з мясцовых, можа, нешта прыдумае? Санька бывае страшная прытомнасць. Ці засынае. Але хутка ачуньвае, імкнецца дапамагчы мне. Не адразу заўважыў, што лес расступіўся. Дзе мы? Цяпер зразумеў. На папялішчы. І колькі такіх папялішчаў прыйшлося бачыць, але ніяк прывыкнуць не магу. Памалу цягнемся далей. Дзед спыніўся, апусціўся на снег, пачаў нешта шаптаць. Зрабіў 3 нізкія паклоны. Мы назіралі за гэтым журботным рытуалам. Пасля даведаліся, што на гэтым хутары калісьці ён жыў. У лютым 43-го фашысты спалілі хутар. Тут жа загінула ўся яго сям'я. Жонка, сын, дачка. Жывымі спалілі. Хутка дзед пакінуў нас. Вярнуўся гадзін праз 6. З ім 2 мужчын з санямі. Яны і былі цяглавай сілай. Праз некаторы час дабраліся да зямлянак, дзе мясцовыя жыхары хаваліся ад карнікаў. 26 снежня змаглі вярнуцца на Карзаслабодчыну. З дзедам Іванам сустрэліся ўжо праз некалькі дзён. Партызаны нашага атрада пакляліся адпомсціць за сяброў, якія загінулі. Івана Прусава і Емельяна Кяцко. Было вырашана правесці аперацыю помсты на тым жа ракавым месцы. У ноч 31 снежня на 1 студзеня. З цяжкасцю атрымаў дазвол пайсці на заданне. Я не мог не пайсці. Нашым правадніком зноў быў дзед. 31 снежня на тым жа месцы, дзе загінулі нашы баявыя сябры, паляцеў пад адхон яшчэ адзін варожы эшалон. А праз некалькі дзён мы салютавалі ў гонар надыходзячага
1944 года. Хотелось верить, перемога близко. Пімен Панченка дощ іде. Дощ іде, проміністий й дробний. Пахнуть мятой мокрые луги. Вось ён, свет, як серце неподробне. Та дождинки кожні не глухі. Росная, зеленая айчина. На тебе паўнютку светла. Позирают круглыми вачима. Птушаняты з теплого дупла. З гнездом мы давно повылетали. Ды не развучилися глядеть, як по спілым полі, по отаве, дождь грибны на дыбачках іде. Самый раз теперь з лазовым кошиком по стежинках рысяў и волков выправиться з раницы на пошуки молодых тугих боровиков. Я стою, гады свои гортаю и стиская сердце нейкі боль. Быццам я на месяц влетаю. Быццам я лугоў не убачу больш. Не развітаюся ніколі з родным краем, где так светло нам. Просто я люблю его до боли и с любовью детям передам.